Дзякуючы першай у свеце вакцыне удалося перамагчы страшную хваробу воспу, а ў далейшым былі пераможаны і некаторыя іншыя хваробы. Пра іх, а таксама пра неабходнасць вакцынацыі шклаўчане могуць даведацца ў межах еўрапейскага тыдня імунізацыі, які праходзіць зараз у нашым раёне. Вакцынацыя дапамагае арганізму выпрацаваць імунітэт да таго ці іншага захворвання, і хоць парой адчуванне ад уколу не самае прыемнае, адмаўляцца ад вакцынацыі не варта. Асноўны упор пры яе правядзенні робіцца на дзяцей. В Республике Беларусь проводится постановка вакцин от таких заболеваний, как вирусный гепатит Б, туберкулез, кор, краснуха, эпидпаразит, дифтерия, столбняк, коклюш и полиомиелит. Перечень этих вакцин является обязательным, он входит в обязательный календарь прививок. Делаются эти вакцины в определенный возраст, с определенным интервалом. Кроме этого, существует вакцинация от таких заболеваний, как ветряная оспа, пневмозаболевание и довольно серьезного заболевания – это рак шейки матки. Эта вакцинация делается только девочкам и молодым женщинам, начиная с 12-летнего возраста. Ажыццяўляецца вакцынацыя па нацыянальным календары прышчэпак. Аднак многія бацькі ад яе адмаўляюцца. Такое стаўленне ў корані неправільна, бо прышчэпка дапамагае, калі не пазбегнуць захворвання, то аслабіць яго дзеянне на арганізм. Для того, чтобы сделать прививку, необходимо родителям прийти в детскую консультацию, и те вакцины, которые входят в календарь обязательных прививок, они проводятся абсолютно бесплатно. А вот такая вакцинация, как вакцинация против ветряной оспы, заболеваемость которой увеличивается с каждым годом, и это мы видим по нашему району, от пневмоинфекции и вот от рака шейки матки, эта вакцинация платная. Сделать ее можно на базе консультативной поликлиники Могилевской областной детской больницы. Для таго, каб больш падрабязна пазнаёміць школьніку з прышчэпкамі, медработнікі праводзяць гутаркі ў школах, падчас якіх распавядаюць, якімі бываюць прышчэпкі, ад якіх хвароб яны абараняюць і пры рэакцыі арганізма на вакцынацыю. Здароўе чалавека немала залежыць ад таго, як ён сам яго беражэ, і зрабіўшы прышчэпку, можна засцерагчы сябе і сваіх блізкіх ад самых небяспечных вірусаў.